У сеціве набірае рэзананс трагедыя ў Вялікай Берставіцы, што на Гарадзеншчыне. 52-гадовы мужчына памёр, не дачакаўшыся хуткай дапамогі, якая ехала па выкліку 3 гадзіны. Сям'я вінавацяць у смерці падстанцыю. Хуткая прыехала амаль праз 3 гадзіны і толькі канстатавала смерць. Патлумачылі тым, што на падстанцыі ўсяго 2 машыны. Адна з'ехала ў Гародню, другая ў Ваўкавыск. Але ў верасні выдалі 2 новыя рэанімабілі. Як так атрымліваецца, што машынаў усё роўна 2? Як звяртае ўвагу Бэгемеды, такія сітуацыі мелі месца і ў іншых рэгіёнах. У жніўні жыхарка Камянецкага раёну апавяла, што ейны муж памёр пасля 2 гадзінаў чакання хуткай дапамогі. У Гомлі хуткая ехала да пацыента 1,5 гадзіны. Мужчына памёр. А ў Калінкавічах са шпіталю выпісалі жанчыну, якая памерла на наступны ж дзень. Хуткая даехаць не паспела. Каментатары ў сацыяльных сетках адзначаюць сістэмныя праблемы аховы здароўя ў Беларусі праз нястачу дактароў і тэхнікі. Буйны пажар адбыўся на Наваполацкім нафтаперапрацоўчым заводзе сёння раніцаю. Гарэла дызельнае паліва ў адной з тэхналагічных сістэмаў. На месцы пажару працавалі 17 адзінак тэхнікі і больш за 70 ратавальнікаў. Узгаранне ўдалося зліквідаваць. Паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелых няма. Прычыну здарэння пакуль не называюць. Амаль 7 мільярдаў рублёў столькі мае атрымаць Беларусь у падарунак ад неназваных замежных дзяржаваў. Гэта вынікае з апублікаванага праекту бюджэту. Паводле эканамістаў, найімаверней урад разлічвае на паступленні з Расіі, якая такім чынам кампенсуе страты ад падатковага манеўру на нафтапрадукты. Такое ліванне складзе 12% ад усіх прыбыткаў бюджэту, запланаваных на 2026 год, што ставіць Менску яшчэ большую залежнасць ад Масквы. Унутраныя службы важнейшая за войска. У праекце бюджэту на наступны год прадугледзелі павышэнне выдаткаў для сілавікоў на 25%. У той жа час войску фінансаванне скароцяць на 4%. Бюджэтныя выдаткі скіраваныя на ўмацаванне рэжыму, а не на павышэнне бяспекі краіны, перакананы эканаміст Ярослаў Романчук. Лукашенко разумее, што тут на яго ніхто не нападзе. Навошта выкарыстоўваць гэтыя грошы, калі тут ёсць расійскія сілы, якія, як што б здарылася, яны прыйдуць да дапамог. Гэта небяспечна, але ў кароткатэрміновай перспектыве Лукашенко разумее, што Расія, пакуль яна воюе з Украінай, яна не будзе рабіць захоп Беларусі, таму можна гэта 4-5% скараціць, даць больш сілавікам, даць больш кантралёрам, даць больш нейкім камерсантам для таго, каб зарабіць. Але вось тое, што ён недафінансовае армію, безумоўна, гэта сведчыць пра тое, што ён не ставіцца да Беларусі як да незалежнай краіны. У Мінску адбылася аварыя на скрыжаванні праспекту Машэрава і канатнага закавулку. Папярэдне кіроўцу стала дрэнна за стырном. 50-летний водитель Ауди на пересечении проспекта Машерова с переулком Канатным не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части, совершил наезд на осветительную мачту и дерево. Водитель скончался на месте происшествия. Яшчэ адна смяротная аварыя адбылася ў сталіцы на вуліцы Камсамольскай. Мікрааўтобус збіў пенсіянерку, калі тая ішла па пешаходнай дарожцы. У выніку жанчына сканала ў рэанімацыі ад атрыманых траўмаў. А ў ваколіцы Партызанскага праспекту 28-гадовы матацыкліст наехаў на аўтобус «Неоплан». Мужчыну шпіталізавалі, пра ягоны стан нічога не вядома. Тым часам у мінскім метро на станцыі Купалаўская пацярпела дзіця. Нага 4-гадовай дзяўчынкі захрасла на эскалатары паміж прыступкамі і каркасам механізму. На шчасце, сур'ёзных траўмаў удалося пазбегчы, дзякуючы хуткай рэакцыі персаналу. Яны спынілі эскалатар, а на месца выклікалі службы МНС. Ратоўнікі з дапамогай электрычнага інструмента вызвалілі ступню дзяўчынкі і, надаўшы першую дапамогу, перадалі яе медыкам. Расія можа пачаць рыхтавацца да ядравых выпрабаванняў. Такую прапанову агучыў міністр абароны ўсходняй суседкі Андрэй Белавусаў. Гаворка пра аднаўленне поўнамаштабных ядравых выпрабаванняў на архіпелагу Новая Зямля.
Такога кшталту маневраў там не праводзілі з часу распаду Савецкага Саюзу. Кіраўнік Крамля Владимир Путин пакуль не пацвердзіў, што падтрымлівае ініцыятыву, але даручыў сабраць яшчэ больш звестак наконт плану Вашынгтону. На мінулым тыдні прэзідэнт США Дональд Трамп загадаў правесці ядравыя тэсты, падкрэсліўшы, што менавіта Злучаныя Штаты валодаюць найбольшым ядравым арсеналам у свеце. Перад з'яўленнем гэтай заявы Расія выпрабавала 2 носьбіты ядравай зброі – крылатай ракеты «Буравеснік» і падводнага беспілотнага апарата «Посейдон». У хуткім часе Еўразвяз можа перастаць выдаваць шматразовыя шэнгенскія візы грамадзянам Расіі. Пра гэта паведамляе выданне «Палітыкаў» са спасылкаю на еўрапейскіх чыноўнікаў. Журналісты выдання адзначаюць, што такім чынам Еўразвяз спрабуе пакараць Маскву за працяг вайны ва ўкраіне. Калі новыя захады будуць зробленыя, расійцам у асноўным пачнуць афармляць візы з правам аднаго ўезду. Выключэнні прадугледжваюцца для асобаў, якія падаюцца на дакументы з гуманітарных прычынаў. Абмежаванні, як паведамляе «Палітыкаў», могуць быць уведзеныя цягам гэтага тыдня. Апрануў вайсковую уніформу і пайшоў спраўджваць гной. Старшыня барысаўскага райвыканкаму Мікалай Карповіч зладзіў спецыфічнае правяранне тэрыторыі. На апублікаваных кадрах відаць, як пасадовец у камуфляжы без галаўнога ўбору аддае каманды ў гарадскім парку. Пазней чыноўнік у мундзіры з'яўляецца ў кароўніку, дзе размаўляе з працаўнікамі і мацае сена. Калі вам падабаецца наша праца, падтрымайце гэты выпуск падабайкай, рэпостам альбо падпіскай. Аднак не забывайцеся пра ўласную бяспеку. Падсумаванне падзею дня глядзіце о 20-й гадзіне ў выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсад». Я ж на гэтым з вами развітваюся. Усяго вам добрага і да сустрэчы.